До конца наступнага года ў Віцебскай вобласці плануюць пабудаваць 10 сучасных малочна-таварных комплексаў. Гэта прадугледжвае указ прэзідэнта Беларусі аб развіцці малочнай галіны. Зараз у раёнах актыўна вядуць работы па ўзвядзенні і рэканструкцыі сучасных жывёлагадоўчых аб'ектаў. Пра сур'ёзнае тэхпераўзбраенне галіны у матэрыяле нашых карэспандэнтаў. У вытворчым кааператыве «Альгоўская» добра разумеюць, што вялікае малако можна атрымліваць толькі на сучасных малочна-таварных комплексах. Два жывёлагадоўчыя памяшканні з даільна-малочным блокам, тыповая канструкцыя, якую ўзвялі з нуля. З месцам будаўніцтва не прагадалі. Тут добрая сыравінная база, мінімальныя транспартныя расходы пры нарыхтоўцы кармоў. Будаўніцтва ідзе з пачатку года, будынкі гатовыя, праведзены ўсе камунікацыі. 85-90% готовности. Сенажные траншеи установлены. Ведем работы на сегодняшний день по благоустройству, то, что позволяет погода. Частично где-то у нас бетонирование заканчиваем. Ведется в доильно-молочном блоке отделка конечная. Параллельно ведутся работы по установке молочно-доильного оборудования. Штодзень на будаўніцтве працуюць некалькі дзесяткаў чалавек. Паралельна вядуць мантаж халадзільнага і даільнага абсталявання. Аб'ект плануюць здаць у эксплуатацыю ў чэрвені 2026 года. Для альгоўцаў гэта сур'ёзнае тэхперааснашчэнне. Пад новым дахам размесціцца 760 галоў дойнага статку. Частку перавядуць са старых фермаў. Замест іх пабудуюць новае памяшканне для ўтрымання цялят. Тут рыхтуюць пляцоўку пад новае будаўніцтва. Еще планируем построить сарай сухостойных коров с маленьким раздоем и профилакторий. Это будем стараться сделать тоже до конца летнего сезона следующего года, чтобы полностью этот комплекс был технологичный и практически замкнутого цикла. Зараз на Віцебшчыне ідзе будаўніцтва 10 малочна-таварных комплексаў. Гатоўнасць 3 з іх складае больш за 80%. Іх плануюць здаць у эксплуатацыю ў наступным годзе. Яшчэ некалькі паспеюць запусціць у работу сёлета. Завершаем строительство. Это Верхнедвинский район Кахановича. Уже сдается данный объект. И Дружбинец Сенинского района тоже в текущем году уже сдается объект и идет заполнение. Кроме того, идет реконструкция у нас молочно-товарного комплекса в Межево, который тоже в 2025 году будет сдан. Ну и в начале еще года в Витебском районе тоже комплекс был сдан после реконструкции. У наступным годзе ў паўночным рэгіёне распачнуць будаўніцтва яшчэ 5 малочна-таварных комплексаў. Запланавана да 2030 года перавесці пагалоўе буйной рагатай жывёлы на бяспрывязнае ўтрыманне. Такую задачу паставіў перад аграрыямі кіраўнік дзяржавы. Інна Кірыенкава, Сергей Залынскі, Яўген Тарбенка. Навіны, Віцебскі раён.